Жыве Беларусь! Беларусы моцныя, беларусы умеюць змагацца і беларусы умеюць перамагаць. І гэта даказала гісторыя. Гісторыя беларускай нацыі, беларускага народа. І вось уже больш за 500 гадоў мы памятаем і мы ведаем гэтую гісторыю. Яе трэба ведаць і памятаць, каб разумець, што адбывалася, што адбываецца і куды мы ідзем. Мы павінны памятаць нашу гісторыю, каб разумець, што тыя сёння, якія змагаюцца за волю, незалежнасць, за свабоду для нашага народа, яны крочаць далей гэтым шляхам. Яны знаходзяцца ў турмах рэжыму Лукашэнкі. Яны змагаюцца ў падпольным руху. Яны не здаюцца, як я перакананы, не здаюцца тыя, хто сёння прысутнічае тут, хто верыць у перамогу беларускага народу. Мы ведаем, што заўсёды з усходу на нас ішла навала. Навала, якая хацела знішчыць нашу нацыю, нашу дзяржаўнасць, якая з'яўляецца абсалютным антыподам таго, каб беларусы былі незалежнымі, каб беларусы на сваёй роднай бацькаўшчыне зямлі мелі незалежную краіну. І яны заўсёды будуць зыходзіць з гэтай мэты. І нам важна усвядоміць, што такое Масковія, якія яна мела планы больш за 500 год таму назад, якія планы яна мае сёння. Я ўзгадываю 1992 год. Тады мой бацька святой памяці таксама прыносіў прысягу на вернасць беларускаму народу, на вернасць незалежнай Беларусі. І гэтыя гістарычныя кадры, якія мы сёння можам глядзець у розных YouTube-каналах, Telegram-каналах, я памятаю яшчэ тады юнаком. Я памятаю, што юнаком прыходзіў на гэтае свята 8 верасня, якое пачало адзначацца дзякуючы Беларускаму народнаму фронту, апазіцыі ў тагачасным парламенце. І гэтае свята, я перакананы, яно напэўна стане нашым дзяржаўным святам. Яно ўвойдзе у самыя залатыя старонкі сучаснай гісторыі Беларусі. Сёння мы кланяемся таксама ўсім беларускім дабравольцам, змагарам, якія аддалі сваё жыццё на вернасць радзіме, якія змагаюцца за волю для Украіны, але мараць пра волю і незалежнасць для беларускага народу. Гэта іх свята. Гэта свята тых, хто сёння на лініі фронту змагаецца з рускім агрэсарам, якому дапамагае агрэсар Лукашенка. Лукашенка апошнім часам даў дазвол, каб зноў рускія дроны былі ў паветранай прасторы Беларусі. І нам, беларусам, важна ўсвядоміць, што Лукашенка разарваў сацыяльную дамову у гэтым кантэксце з беларускім грамадствам. Ён заўсёды казаў, што я гарантую вам мірнае неба, я гарантую вам мір, а зараз расійскія дроны узрываюцца ў паветры, беларускім паветры падаюць на галавы беларускім жыхарам. У Гомелі, каля Бабруйска. Гэта той чалавек, які нічога не гарантуе і ніколі не будзе гарантаваць. Гэта тая асоба, які з'яўляецца хаўруснікам расійскай імперыі, які аддаў, прадаў і прадае інтарэсы незалежнай дзяржавы Рэспублікі Беларусь. І змаганне з ім гэта таксама наша адна з галоўных мэтаў. Бо калі мы не ліквідуем гэты рэжым, у Беларусі заўсёды будуць палітвязні. Калі мы не ліквідуем гэты рэжым, Беларусь не адродзіць сваю незалежнасць. Беларусь не будзе ў еўрапейскай сям'і. Таму змаганне супраць гэтага рэжыма з'яўляецца для нас прыярытэтам. Лукашенка – гэта вайна. І гэта той чалавек, які прыносіць вайну на Беларусь, у Беларусь, на нашу зямлю. Да той чалавек, які стаў хаўруснікам у 2022 годзе і зрабіў ваеннае злачынства, злачынства агрэсіі, а сёння ён працягвае яго і здзяйсняе злачынствы супраць чалавечнасці. На наступным тыдні ў адной з еўрапейскіх сталіц адбудзецца вялікая канферэнцыя, прымеркаваная менавіта пытанню, як прыцягнуць Лукашэнку да адказнасці. Гэтая канферэнцыя збярэ дыпламатаў, палітыкаў, экспертаў у галіне міжнароднага права. Будзе ўдзельнічаць і наша каманда Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Мы робім усё дзеля таго, каб ён быў прыцягнуты да адказнасці за здраду дзяржаве, за здраду нашай незалежнасці, за пакуты беларускага народу. Я веру, што гэта адказнасць наступіць.
Са святам вас, шаноўныя, давайте святкаваць і памятаць, што перад намі, на жаль, яшчэ цяжкія часы. Да таго, як мы вернемся на плошчу незалежнасці, як тады ў 1092 годзе. І Мікалай Статкевіч будзе весці гэты урачысты сход. Я веру ў гэта. А каб гэта адбылося, мы не маем права спыніць нашае змаганне. Жыве Беларусь!